Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 4 жніўня. Сёння ў праграме вас чакае агляд жнівеньскіх фестываляў сярэднявечнай культуры «Шлях вікінгаў» і «Навагрудскі замак» 2017, відавандроўка па чароўнай Ісландыі і даведаемся пра адметнасці сёлетняга рэспубліканскага конкурса «Нацыянальная літаратурная прэмія» у доктара філалагічных навук Івана Саверчанкі. Пачнем з анонса. У сядзібна-паркавым комплексе «Парк гісторыі Сула» 19 і 20 жніўня пройдзе другі фэст ранняга сярэднявечча «Шлях вікінгаў». У праграме мерапрыемства запланаваны і ваенныя спаборніцтвы, і паядынкі вікінгаў, спаборніцтвы сярэднявечных лучнікаў, шматлікія майстар-класы па ганчарству, кавальству і зброевай справе, апрацоўцы камянёў і многае іншае. Да таго ж публіку чакаюць выступленні музыкантаў, танцавальныя майстар-класы, танцы гульні, вялікая колькасць сюрпрызаў і незвычайных забаў. Фестываль сярэднявечнай культуры «Навагрудскі замак» 2017 пройдзе 19 і 20 жніўня ў Навагрудку. Удзельнікаў чакаюць відовішныя бітвы на дзідах і мячах, конныя турніры, бугурты і майстар-класы ад рамеснікаў і танцораў. Святочныя мерапрыемствы будуць праходзіць на некалькіх пляцоўках у цэнтры горада. Цэнтральнай падзеяй стане рэканструкцыя каранацыі вялікага князя Міндоўга. Для зручнасці гасцей і удзельнікаў будзе арганізаваны выязны гандаль. На гарадскім стадыёне будзе разбіты намётавы лагер. У чарговым выпуску праграмы «Навукаманія» сумесным праекце тэлеканала «Беларусь-3» Акадэміі навук Беларусі, прысвечаным распрацоўкам і дасягненням беларускіх вучоных, гаворка пойдзе пра гігіену і эпідэміялогію. Што хвалюе даследчыкаў у гэтай галіне і на што варта звярнуць увагу цяперашняму пакаленню? Адказ можна знайсці заўтра ў праграме «Навукаманія» ў 11:40 на телеканале «Беларусь-3». Оборудование, которое входит в комплект персонального компьютера, насыщено многими единицами, которые могут при неправильном подключении очень здорово превышать гигиенические нормативы. Яшчэ адзін фестываль сярэднявечнай культуры ў Беларусі, рыцарскі фэст «Мсціслаў 2017», распачынаецца ўжо сёння. Як заўсёды, для гасцей рыцарскага свята падрыхтавана маштабная культурная праграма, якая прадэманструе жыццё сярэднявечча, прычым як параднага, так і штодзённага. Большасць мерапрыемстваў пройдзе на бастыёне сярэднявечнай эпохі «Замкавая гара». У іх прымуць удзел клубы гістарычнай рэканструкцыі, этнаграфічныя і фальклорныя калектывы, рамеснікі з Беларусі і Расіі. Да таго ж публіку чакаюць захапляльныя конныя спаборніцтвы, турніры рыцараў і лучнікаў, насычаная музычна-тэатральная праграма, майстар-класы па сярэднявечных танцах і яркае агнявое шоу. Далей у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку ў Ісландыю, якая 10-й год запар узначальвае так званы глобальны індэкс міралюбства або рэйтынг краін па бяспецы пражывання. З красавіка па жнівень у краіне можна назіраць палярны дзень. Сёлета турыстычны сезон зноў парадаваў. Горад Акюрейры на поўначы Ісландыі другі па велічыні на востраве. Ён знаходзіцца каля самага доўгага фьорда краіны, які цягнецца на 60 кіламетраў на поўдзень ад палярнага круга. Клімат тут мяккі. Улетку тэмпература дасягае 25 градусаў па Цельсіі. З пачатку чэрвеня да сярэдзіны ліпеня гэта лепшае ў свеце месца, каб атрымаць асалоду ад паўночнага сонца. У гэты перыяд тут працягваецца палярны дзень. Гэта найлепшы час для назірання за кітамі, касаткамі, паласацікамі і дэльфінамі. У горад Акюрейры таксама прыязджаюць, каб пакатацца на ісландскіх конях унікальнай пароды. Такіх сюды прывезлі вікінгі яшчэ ў 9 стагоддзі. Дзякуючы геаграфічнай ізаляцыі Ісландыі чысціню віду ўдалося захаваць і праз 1000 гадоў. Гэта натхняльная і мірная краіна. Тут прырода, чыстае паветра і добрыя людзі. Яшчэ адна турыстычная славутасць рэгіёна – гейзеры, а самы папулярны з іх – Строкюр. Вада з яго кожныя 4-8 хвілін вырываецца на вышыню да 30 метраў. Таксама тут размешчаны адзін з самых папулярных у свеце геатэрмальных спа-курортаў. Ён знаходзіцца за 40 кіламетраў ад Рэйк'явіка. У летні сезон ён адкрыты да позняй ночы. За год курорт прымае больш за 400 000 наведвальнікаў. Тут жа ёсць геатэрмальная электрастанцыя, якая выпрацоўвае электраэнергію з вулканічнага цяпла. У Ісландыі таксама ёсць дзясяткі чароўных вадаспадаў. Больш за 10% тэрыторыі краіны пакрыты ледавікамі. Таму яшчэ адна папулярная мясцовая забава – горныя паходы і лёдалазанне.
Пазнаёміцца з чароўнай Ісландыяй можна зараз і на фотавыставе Incredible Iceland – неверагодная Ісландыя, што ладзіцца ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў у беларускай сталіцы. Векавыя леднікі, вадаспады з вясёлкай, натуральныя гарачыя крыніцы, чорны пляж, бушуючыя гейзеры, коні незвычайнай прыгажосці, касмічныя захады. У экспазіцыі прадстаўлены 36 фотаработ фотографа Юліі Некрашевіч, знятых у падарожжы па містычнай краіне льдоў і гейзераў. Выстава працуе да 12 жніўня. А калі вы ў Брэсце, то у вас ёсць выдатная магчымасць пагуляць па Празе. Гучыць дзіўна? Зусім не. Бо ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі працягваецца фотавыстава Юліі Мацкевіч «Беларуская Прага», на якую можна азнаёміцца не толькі з прыгажосцю чэшскай сталіцы, але і паэтыкай месцаў, звязаных з жыццём і дзейнасцю выбітных беларусаў, што ў розныя часы жылі і працавалі ў Празе. Бясспрэчна, самым вядомым з іх быў знакаміты на ўвесь свет палачанін Францыск Скарына. Яму прысвечана цэлая фотаграфічная гісторыя. У аб'ектыў фотографа таксама трапілі дамы, дзе жылі оперны спявак Міхась Іванович Забайда-Суміцкі, паэтэса Ларыса Геніюш, пісьменнік Васіль Быкаў. Выстава арганізаваная пры падтрымцы пасольства Чэшскай Рэспублікі ў Рэспубліцы Беларусь. Працягваем знаёмства з культурнай афішай. Міжнародны фестываль Expedition Tour 2017 сёння сабраў пад Мінскам актыўных і спартыўных удзельнікаў з блізкага і далёкага замежжа на незабыўнае трохдзённае падарожжа пад адкрытым небам. У праграме фэста запланаваны спартыўныя спаборніцтвы, грандыёзная шоу-праграма, маштабнае кулінарнае шоу, пенная вечарына, феерверк і шоу неонавых шароў. За музычную праграму адказваюць беларускія кавер-бэнды і дыджэі, а хэдлайнерам свята заяўлены культавы «Ляпіс-98» Сергеем Мікалком. Заўтра ў гісторыка-культурным комплексе «Лінія Сталіна» пройдзе фестываль «Афганскае неба», прысвечаны прафесійнаму святу паветрана-дэсантных войскаў, якой у Беларусі і краінах СНД традыцыйна адзначаецца 2 жніўня. Арганізатары свята прапануюць наведвальнікам маштабную ваенна-гістарычную рэканструкцыю з удзелам баявой тэхнікі перыяду афганскай вайны і тэматычную праграму з майстар-класамі, экскурсійнай праграмай і аповедамі пра баявыя машыны, артылерыю і сучасныя ўзбраенні паветрана-дэсантных войскаў. Якімі падзеямі напоўнена сталічная культурная прастора гэтымі днямі, даведаемся ў наступным сюжэце. Што ведае звычайны мінчанін пра праспект Незалежнасці? Былая Захар'яўская, таксама модна лічыць яго сёння правобразам горада Сонца. Бадай гэта і ўсё. Але аўтар праекту «Вандроўкі ў мінулае» ведае куды больш. Спіс папулярных гарадскіх экскурсій гэтым летам папоўніў праспект. Ідэя паказаць людзям, якім была Захар'яўская вуліца да рэвалюцыі і што стаяла на месцы сучасных будынкаў да рэвалюцыі. Ён такі у нас дынамічны і цікавы, і русла сваё ён змяняў, і вельмі цікава пахадзіць, палавіць тыя будынкі, якія засталіся па сённяшні дзень з той самай Захар'яўскай з 1917 года ранейшых часін. Праспект – аб'ект унікальны для Мінска. На яго быццам нанізаны горад, і толькі назву ён змяняў 11 разоў. Незнаёмыя старонкі гісторыі раскрываюцца нам у добра знаёмых будынках і архітэктурных аб'ектах. Падчас вандроўкі ўздоўж былой Захар'яўскай кожны знойдзе падзеі і герояў на ўласны густ. У гэтым будынку больш за 1000 кабінетаў, 1770 вокнаў, больш за 4000 дзвярэй. За 1,5 гадзіны перад цікаўнымі праносяцца гады і постаці, падзеі і асобы. Падзелы Рэчы Паспалітай і вайна 1812 года, паўстанне Каліноўскага і Другая сусветная, шпацыр па праспекце, нібыта падарожжа ўздоўж самой гісторыі, з яе цікавымі, захапляльнымі, а часам смешнымі і нават страшнымі гісторыямі. Далей звернемся да тэмы мастацтва. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь разгарнуўся выставачны праект «Айвазоўскі і марыністы», прымеркаваны да 200-годдзя з дня нараджэння знакамітага пейзажыста. Акрамя жывапісу і графікі Івана Айвазоўскага на выставе прадстаўлены работы яго вучняў – Льва Лагора, Габрыэла Касэсі і сучаснікаў – Аляксея Багалюбова, Паўла Тызенгауза і іншых. Да таго ж, спецыяльна для гэтага праекта было адрэстаўравана жывапіснае палатно Айвазоўскага «Бура на Азоўскім моры» у красавіку 1886 года. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Рэспублікі Беларусь працягваецца інтэрактыўная выстава 3D-карцін і аптычных ілюзій «Ілюзіум». У экспазіцыі прадстаўлены незавершаныя класічныя карціны, дзе галоўным персанажам кожнага палатна становіцца менавіта госць выставы. Наведвальнікам дазваляецца дакранацца да карцін, хадзіць па іх, сядзець і нават ляжаць.
Кожны жадаючы можа на хвілінку апынуцца Джакондай, прымерыць прапорцыі вітрувіянскага чалавека, пракаціцца на лав-ровары, згуляць партыю гіганцкія шахматы і паказаць прадстаўленне ў тэатры ценяў. Фотаздымка падчас наведвання экспазіцыі з'яўляецца абавязковай. «Белкі на лета» – гэта праект, сэнс якога паказ і прагляд пад адкрытым небам у дворыку Нацыянальнага гістарычнага музея экзатычнага, незвычайнага і таямнічага беларускага кіно, аўтары якога маладыя рэжысёры, студэнты Акадэміі мастацтваў і не толькі. За адзін своеасаблівы сеанс паказваецца 5-6 фільмаў, пасля чаго адбываюцца знаёмства з аўтарам, размовы і дыскусіі. І ўжо сёння ўвечары да прагляду прапануецца рэтраспектыва Дмітрыя Беляскевіча. Аўтар, які раней працаваў пераважна ў галіне эксперыментальнага кіно, паспрабаваў сябе і ў дакументальным. Публіку чакае новы фільм «Іншыя гісторыі», а таксама культавыя эксперыментальныя працы рэжысёра. Пачатак мерапрыемства ў 21:30. І яшчэ колькі слоў пра цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны. З 1 па 15 жніўня будуць вызначаны лепшыя аўтары рэспубліканскага конкурса «Нацыянальная літаратурная прэмія». Дарэчы, спаборнічаюць за прызы творы 4 дзясяткаў аўтараў. Гэта і раманы, і першыя кніжкі ў намінацыі «Дэбют», і праніклівыя паэтычныя зборнікі, і мілыя дзіцячыя творы. Імёны шуладальнікаў Нацыянальнай літаратурнай прэміі 2016 года стануць вядомыя на дні беларускага пісьменства ў Полацку. Мы будзем сачыць за конкурсам і расказваць пра ўсе навіны першымі. А пакуль больш падрабязней пра сам конкурс, а таксама яго ўдзельнікаў, прапануем вам размову са сустаршынёй журы, доктарам філалагічных навук Іванам Саверченко. Іван Васильевич, дзень добры. Распачаўся 3-й рэспубліканскі конкурс «Нацыянальная літаратурная прэмія». Што паказалі вынікі папярэдніх конкурсаў? Ці існуе цікаўнасць аўтараў да прэміі? Бадай, што гэта самая галоўная літаратурная прэмія ў нашай краіне на сённяшні дзень пасля дзяржаўнай. Прэмія сапраўды важная і вялікі конкурс. І сярод пісьменнікаў, сярод творчых людзей ідзе дыскусія, таму што нават істотны не столькі матэрыяльныя памеры прэміі, хоць яны таксама значныя і павялічваюцца з года ў год, але вялікая пры гэтым інфармацыйная падтрымка. І ўручаецца яна на высокім узроўні. А ў якіх намінацыях аўтары праяўляюць большую актыўнасць? Я пазнаёміўся амаль з усімі творамі. Якасць твораў вельмі высокая, асабліва ў галіне прозы. І я адчуваю, што будзе вельмі вялікая канкурэнцыя за лідарства. Відаць, на працягу апошніх 2 дзесяцігоддзяў адбылося назапашанне творчага, духоўнага патэнцыялу. Якасныя высокамастацкія раманы з'явіліся. У гэтым жанры, складаным жанры, ёсць добрыя здабыткі. Пра пераможцаў рана гаварыць, але тое, што гэта будуць выдатныя творы у ліку пераможцаў, несумненна. Паэзія шырока прадстаўлена, якасныя зборнікі, якасныя выбраныя творы, публіцыстыка, літаратуразнаўства. Адным словам, абсалютна наватарскія яркія творы, і гэта будзе ўпрыгожанне і нацыянальнай літаратуры, і ўклад у нашу скарбонку прыгожага пісьменства. І для сістэмы адукацыі, для адукацыйнага працэса. Ведаю, што намінантаў вызначаюць секцыі Саюза пісьменнікаў, выдавецтвы і бібліятэкі. А самастойна аўтары могуць прынесці заяўку на прэмію? Відаць, маглі, але ўсё роўна ў Саюзе пісьменнікаў нейкім чынам аналізуецца. Воля аўтара ўлічваецца, ён можа ўдзельнічаць, а можа не ўдзельнічаць. У нас па ўсіх намінацыях ёсць секцыі, кіраўнікі секцыі, члены секцыі ў Саюзе пісьменнікаў выказваюцца на гэты конт. І журы ў нас не аднапланавая. Тут і акадэмічныя супрацоўнікі, і прадстаўнікі міністэрства, і Саюза пісьменнікаў. Канешне, воля аўтара ўдзельнічаць альбо не ўдзельнічаць. Ён кажа, што я не хачу ўдзельнічаць, то, канешне, воля аўтара ўлічваецца. Сутыкаецца журы кожны раз. 7 намінацый атрымліваюць 7 пераможцаў. Астатнія 2-3 дзесяткі чалавек. А гэта таксама выдатныя творы. Сапраўды, не вартых твораў там няма. Творы высокамастацкія, усе годныя, вартыя творы. Займаюць першыя месцы, лепшыя з лепшых. Ну і, натуральна, незадаволеных у выніку атрымліваюцца па колькасці значна больш, чым тых, хто перамог. І ў гэтым ёсць парадокс гэтай прэміі, але разам з тым я лічу, што прэмія павінна заставацца. І калі пісьменнік не атрымаў у гэтым годзе, то праз некалькі год ён абавязкова атрымае, таму што двойчы прэмія не прысуджаецца. Дзякую вам вялікі і чакаем вынікаў.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».